Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Новаселле для цялят. Сучасны профілакторый для чацвераногіх гадаванцаў адкрыецца ў жніўні ў гаспадарцы Дубрава 2013. Дружна і зладжана. У адкрытым акцыянерным таварыстве «Селіўцы» працягваецца уборка зерневых культур. На палі выйшла і новая тэхніка. У Маладзечні ідзе актыўная падрыхтоўка да ацяпляльнага сезона. Установы арганізацыі атрымліваюць пашпарты гатоўнасці да работы ў асенне-зімовы перыяд. Новаселле для цялят. У хуткім часе ўжо ў гэтым месяцы пачне запаўняцца чацвераногімі гадаванцамі новы профілакторый у гаспадарцы Дубрава 2013. Памяшканне разлічана на 200 галоў маладняку ва ўзросце ад нараджэння да 3 месяцаў. Засталося завесці толькі пластыкавыя клеткі. Закупкі праведзены, цяпер вядзецца выраб домікаў. Зразумела, што умовы для росту цялят будуць адпавядаць усім сучасным тэхналагічным патрабаванням у жывёлагадоўлі. Будет здесь хорошее освещение, будет хорошая вентиляция. Климат воздуха будет в этом помещении для телят очень отлично. Телятам для зимовки будет тоже очень комфортно, меньше сквозняков, будет сухо постоянно, подстилочный материал будет вовремя и быстро меняться, потому что будет меньше людского труда, а механизированного труда. На месте старого профилактория будет переоборудование моечное, там, где будет прямо внутри в этом профилактории. Это пастеризация молока. Там будет моечное, там, где будет полностью происходить мойка, полностью оборудование для выпайки телят. И также там же на месте будет молочное такси, и это молочное такси будет здесь обслуживать этих выпайкой молоком, молозивом телят. Новы будынак на тэрыторыі малочна-таварнага комплексу ў Бортніках узвялі за пару месяцаў уласнымі сіламі работнікаў гаспадаркі. Цана пытання 670 тысяч беларускіх рублёў. Беспрацэнтную пазыку прадаставіў мінскі малочны завод нумар 1. З падборам штата ў профілакторыі праблем няма. А вось умовы працы будуць значна адрознівацца ў лепшы бок у параўнанні з тымі, якія маюць месца быць у старым будынку. Перад узвядзеннем профілакторыя прадстаўнікі Дубрава 2013 пабывалі у некалькіх перадавых гаспадарках Міншчыны и выбирали лепшие варианты для себя. Я считаю, хорошим плюсом этого профилактория доля меньше труда будет для телятницы в плане того, что будет механизировано, больше механизировано, здесь будет техника подвозить солому, техника будет вывозить органику, чистить. Побач з новым будынкам вядзецца добраўпарадкаванне тэрыторыі. Падключыць падведзеную ваду і асвятленне справа нескладаная. А выгады ад стварэння профілакторыяў для цялят эканамісты падлічылі яшчэ за савецкім часам у 70-80-е гады. У прынцыпе, функцыі гэтых элементаў жывёлагадоўлі застаюцца нязменнымі. Гэта зніжэнне захворваемасці і павышэнне імунітэту маладняку, правільнае кармленне і магчымасць адсочваць стан здароўя кожнага чацвераногага гадаванца работнікамі профілакторыі. В период уборочной кампании внимание аграриев обращено на работу в полях. Однако прокуратура обращает внимание на необходимость сохранения позиций контроля в сфере животноводства. В Молодеческом районе осуществляется строительство 3 профилакториев для содержания телят возрастом до 3 месяцев. На сегодняшний день в ОАО «Дубрава» уже практически готов один из профилакториев, который в ближайшее время будет принимать своих новоселов. Глава государства неоднократно подчеркивал о необходимости осуществления ухода за крупнорогатым скотом, особенно за новорожденными телятами, сравнимо с уходом за ребенком. Созданы благоприятные условия для крупного рогатого скота, для новорожденных телят на данном профилактории позволят обеспечить более высокий уровень ухода за ними, позволят предотвратить заболевания и преждевременный непроизводительный падеж крупного рогатого скота. Дружна і зладжана. Кожны сельскагаспадарчы год заўсёды прыносіць свае карэктывы ў графікі і пасяўной кампаніі і ўборачнай. Але жнівень нязменна застаецца тым месяцам, калі на палях зранку да вечара працуюць камбайнавыя экіпажы і вадзіцелі, а паралельна вядзецца падрыхтоўка глебы пад новы ўраджай. Не спыняецца работа і на комплексных зернесушыльных пунктах.
У гаспадарцы селіўцы уборку пачалі з азімага ячменю. Ураджайнасць парадавала, камбайнеры бралі ў сярэднім 42 цэнтнеры на круг. Абмалот рапса закончылі, цяпер усе заняты на уборцы яравога ячменю. Усяго ж зерневыя і зернебабовыя культуры ў сельгасарганізацыі займаюць плошчы больш чым 2500 гектараў. 9 камбайнавых экіпажаў шчыруюць на уборцы ураджаю. Тэхніка ў селіўцах была падрыхтавана загадзя, а новы камбайн вытворчасці Гомсельмаш атрымаў якраз перад уборкай вопытны механізатар Мікалай Страх. Умовамі работы і магчымасцямі сучаснай тэхнікі старшы камбайнер задаволены, а другі новы камбайн выйшаў на палі ў минулую пятницу. Комбайн хороший, ничего не скажем, нареканий нету никаких на него. Климат-контроль на нем стоит уже полностью. Стоит центральная смазка уже на комбайне. Где-то надо самому работать шприцом. Но в основном одно, что тут реверс радиатора есть самовыду. Самое хорошо, это уже упрощает работу. Ну, комбайн надежно. Актыўны ўдзел ва ўборачнай кампаніі прымаюць і прафсаюзы. У полі іх пастаяннай увагі шмат надзённых пытанняў. Сярод асноўных – бяспека і ахова працы на рабочых месцах сельчан, пачынаючы з выезду з мехдвара ў поле, арганізацыя харчавання, забеспячэнне спецадзеннем. Камбайнеры, вадзіцелі і работнікі зернесушыльных комплексаў азнаёмлены з умовамі працоўнага спаборніцтва на жніве. Стымул добра працаваць ёсць ува ўсіх, але маральнае заахвочванне таксама лішнім не бывае. І пра гэты аспект клапоцяцца лідары прафсаюзных арганізацый. Віншаванне камбайнераў і вадзіцеляў тысячнікаў заўсёды было і застаецца адной з самых прыемных місій прафкамаў падчас уборкі. Профсоюзы тоже вносят свою посильную лепту в обеспечение безопасности уборочной кампании, в дополнение социального пакета для участников, для комбайнеров, водителей, слесарей, механизаторов, всех. Профсоюзы, как и в прежние годы, основную свою задачу видят в том, чтобы защитить человека труда во время проведения таких массовых полевых работ. Во всех организациях района обеспечено питание горячее. Если работы завершаются очень поздно вечером, то это двухразовое горячее питание. Районные профсоюзные организации и первичные профсоюзные организации сельскохозяйственных организаций следят, проводят мониторинги соблюдение законодательства о труде, об охране труда, чтобы работники были обеспечены специальной одеждой, спецобувью. У маладзечні ідзе актыўная падрыхтоўка да ацяпляльнага сезона. Арганізацыі праводзяць тэхнічнае абслугоўванне, рамонт, замену абсталявання, аднаўленне парушанага цеплаізаляцыйнага пакрыцця і іншыя работы, каб у ходзе ацяпляльнага сезона ўсё функцыянавала без збояў. Установы і арганізацыі незалежна ад формы ўласнасці атрымліваюць пашпарты гатоўнасці да работы ў асенне-зімовы перыяд. Гэта праводзіцца з улікам патрабаванняў заканадаўства, падпісанняў і рэкамендацый органа Дзяржэнергагазнагляду. При подготовке к работе в осенне-зимний период организации проводят работы по техническому обслуживанию, ремонту, замене оборудования теплоустановок, тепловых сетей и систем теплопотребления, восстанавливают нарушенное теплоизоляционное покрытие на трубопроводах, запорной арматуре, фильтрах, теплообменниках и ином оборудовании, проводят ревизию запорной и регулирующей арматуры, проводят гидравлические испытания и промывку систем отопления тепловых сетей и иных видов работ, предусмотренных планом организационно-технических мероприятий. Итогом выполнения разработанных организационно-технических мероприятий является комиссионное подписание актов проверки готовности потребителя тепловой энергии и теплоисточника к работе в осенне-зимний период и регистрация паспорта готовности потребителя тепловой энергии и теплоисточника к работе в осенне-зимний период. Важно помнить, только качественная подготовка теплоисточников, систем теплопотребления и тепловых сетей обеспечивает надежную и безопасную работу оборудования, эффективное использование тепловой энергии, содержание теплоустановок и тепловых сетей
в работоспособном, технически исправном и безопасном состоянии в предстоящий отопительный период. Доля продажу беларускіх тавараў у гандлі ў першым паўгоддзі вырасла амаль до 55%. Па харчовых яна склала 75%, па нехарчовых амаль 36%. Пра гэта паведамілі ў Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Рост продажу айчынных тавараў адзначаецца па гародніне, кандытарскіх, мясных, рыбных вырабах, дзіцячым сумесям і кашам, парфумерна-касметычнай прадукцыі, аўтамабілям і іншым таварам. Асаблівы акцэнт на якасці айчынных тавараў. Для большай прадстаўленасці беларускай прадукцыі ў рэтэйле і нарошчвання аб'ёмаў рэалізацыі праводзіцца работа як з вытворцамі, так і з гандлёвымі аб'ектамі. Асаблівую увагу ў міністэрстве надаюць прасоўванню беларускіх тавараў на інтэрнэт-пляцоўках. Министерством подписано соглашение с 7 интернет-площадками о сотрудничестве в области торговли и общественного питания с использованием глобальной компьютерной сети интернет. Цель этого соглашения – совместная работа с отечественными производителями по продвижению белорусской продукции не только на внутренний рынок, но и на экспорт. Реализуется постановление о потребительском кредитовании, в котором предусмотрен перечень из 35 групп товаров белорусских, подлежащих льготному кредитованию в 4% годовых до 3 лет. На 1 июля 2026 года в рамках уже этого постановления заключено практически 290 тысяч кредитных договоров на общую сумму 1,9 миллиарда рублей. Можно сказать, что у нас пользуются популярностью по кредитованию деревянные окна, двери, мебель, плитка керамическая, газовые электрические плиты, комплекты деревянных изделий, которые, например, в этом году у нас стартовал старт продаж по комплектам деревянных изделий в 3,3 раза. Деревянные окна и двери более чем в 2 раза выросли. Увеличились продажи отопительных котлов, мини-тракторов и прицепного оборудования к ним, предметов одежды из натурального меха. Навіны спорту. У бліжэйшыя выхадныя 8 і 9 жніўня ў гарадскім парку на стадыёне адбудзецца суперфінал 19-го чэмпіянату Рэспублікі Беларусь па пляжным футболе сярод мужчынскіх каманд вышэйшай лігі. Гэты від спорту ў нашай краіне атрымаў актыўнае развіццё з пачатку 2000-х гадоў, а ў лістападзе 2007 года была створана Беларуская федэрацыя пляжнага футбола. Годам пазней адбыўся першы чэмпіянат рэспублікі. У сусветным рэйтынгу Беларусь займае 4-е месца. Пляжны футбол у краіне працягвае развівацца, і маладзечанцы падчас спаборніцтваў змогуць паназіраць за гульнёй мацнейшых мужчынскіх каманд і падтрымаць спартсменаў. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, Трэдс, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.